Здароўкі! Гэта Яна Хімічла. Чаму жуйкі ніколі не пакрываюць шакаладам? Чаму без яйка ніколі не зрабіць маянэз? Чаму алей з вадой ніколі не змешваюцца? Ніколі не кажы ніколі. Але аб усім па чарзе. Ёсць у мяне улюбёная салатная запраўка, якая робіць любую ёлку зеляніну ядомай і нават смачнай. Я змешваю аліўкавы алей, воцат, дыжонскую гарчыцу, мёд. Я перамешваю запраўку для салата, яна выглядае гамагеннай, выліваю яе на зеляніну, але калі раптам не даедаю салат, на наступны дзень бачу, што запраўка расслойваецца, яна не застаецца гамагеннай. Адзін слой алейны, а другі робіцца вадзяністы. Каб зразумець, чаму некаторыя вадкасці не застаюцца змяшанымі або зусім не змешваюцца, мы мусім паглядзець на асобныя малекулы ў гэтых інгрэдыентах. Давайте разбярэмся, што адбываецца паміж алеем і воцтам у запраўцы. Ключовыя паняцці для адказу на гэтае пытанне – палярнасць і эмульсіфікацыя. Каб зразумець, што гэта такое, я павяду вас у вандроўку ўнутр атама. А гэта па маштабах гэтак жа, як зазірнуць з Гомля і пабачыць вішенку ў горадні. Атам складаецца з яшчэ меншых частак. Адзін маленькі кавалак атаму называецца электронам. Электроны знаходзяцца адносна недалёка ад ядра атаму і пастаянна рухаюцца. І менавіта ўзаемадзеянні паміж электронамі атамаў ствараюць хімічныя сувязі і ладзяць хімічныя рэакцыі. І ўвогуле гэта аснова хіміі, як навукі. Воцат складаецца ў асноўным з малекул вады. Толькі прыкладна 5% малекул воцатнай кіслаты там. А малекула вады складаецца з 2 атамаў вадароду і 1 атаму кіслароду. Электроны тусуюцца з аднаго боку малекулы больш, чым з другога. Гэта надае малекулам вады нераўнамерны электрычны зарад. Адзін бок малекулы, там дзе кісларод, там тусіць болей электронаў. Крыху больш адмоўна зараджаны той бок. А іншы бок, там дзе вадарод, крыху больш станоўча зараджаны. Там электронаў радзей бываюць. Бо ядро атаму кісларода іх прываблівае больш. Кісларод мае лепшыя здольнасці перацягваць на сябе коўдру, электроны, якія быццам фармальна з'яўляюцца агульнымі. Бо гэтыя электроны і ёсць хімічная сувязь паміж кіслародам і вадародам у малекуле вады. Па-навуковаму гэтую здольнасць добра перацягваць электроны завецца электранегатыўнасць. Кісларод мае большую электранегатыўнасць за вадарод. Электранегатыўнасць можна вызначыць. Перыядычная табліца паказвае, наколькі моцна атам перацягвае на сябе сумесныя электроны. Лёгка запомнім. Самы электранегатыўны, самы вялікі аматар усё цягнуць да сябе фтор. Вось ён справа зверху. То бок, чым правей і вышэй у табліцы элемент знаходзіцца, тым больш яго электранегатыўнасць. Вяртаемся жа да малекулы вады. Паміж кіслародам і вадародам вялікая розніца ў электранегатыўнасці, і малекула недастаткова сіметрычная. І гэта ўсё робіць размеркаванне зарада нераўнамерным. Вось таму малекула вады палярная. Малекула вады так званы дыполь. Уявіце маленькі магнітик з рознымі зарадамі на розных баках малекулы. Таму малекулы вады маюць наступную тэндэнцыю самаарганізоўвацца. Адмоўны бок адной малекулы вады як бы прыліпае да станоўчага боку іншай малекулы вады. Пераходзім да другога складніку салатнай запраўкі – алею. Што наконт палярнасці малекул алею? Збольшага яны не маюць станоўчых і адмоўных бакоў, не маюць нераўнамерна размеркаванага зарада. Асноўная частка малекулы алею – гэта ланцужкі атамаў вуглерода, на якія навешаны атамы вадароду. Розніца ў электранегатыўнасці паміж вуглеродам і вадародам невялікая, а паміж вуглеродам і вуглеродам зусім яе няма. Зарад размяркоўваецца больш раўнаважна, а значыць малекула не палярная. Таму малекулы алею застаюцца стаяць самотнымі, пакуль малекулы вады самаарганізоўваюцца там паміж сабой, дзякуючы адрозным зарадам на баках малекул. Вось так палярнасць малекул уплывае на растварэнне рэчываў адно ў адным. Атрымліваецца малекулы, у якіх аднастайна размеркаваны зарад, но зусім не любяць кантактаваць з тымі, у якіх нераўнамерна размеркаваны зарад у малекуле. Гэта можна запомніць на прыкладзе грамадства. Народ, дзе ўсе маюць аднолькавую для ўсіх такую адзінаправільную грамадскую думку, будзе трымацца падалі ад тых,
у каго грамадства неаднастайнае, з палярнымі меркаваннямі і з цэлым сумесем выказванняў. Яны проста не зразумеюць праблемы адно аднаго і будуць трымацца адно ад аднаго як мага далей. Але не ўсё так песімістычна ў гэтым свеце хіміі, ды і не толькі ў ім. Галоўнае не быць негатыўна зараджаным. На дапамогу прыйдуць малекулы-эмульгатары. Нескладана здагадацца, яны маюць у складзе і палярныя, і непалярныя часткі, якімі яны кантактуюць і з тым бокам, і з іншым. То бок, з разнымі па палярнасці малекуламі яны могуць кантактаваць. Яны як бы дазваляюць ім існаваць у адной прасторы. Інакш кажучы, яны дазваляюць ствараць гамагенны раствор без расслаення на кампаненты. Эмульгатары завуцца малекуламі амфіфільнымі. Амфі з грэчаскай абодва. Філі – любіць. Амфіфільныя малекулы любяць абодвух. І воду, і алей. І гідрафільныя складнікі, і ліпафільныя, і палярныя, і непалярныя кампаненты. Каб атрымаць раўнамерную сувязь алею вады для вашага салата, вы павінны дадаць эмульгатар. Такім эмульгатарам можна быць дыжонская гарчыца. Але ў маёй запраўцы яе, відаць, малавата, і таму ўсё ж такі запраўка расслойваецца. Трэба есці хутка. Мажліва яшчэ дадаць яйкавы жаўток і атрымаць гамагенную запраўку. А вось для гатавання хатняга маянэза заўсёды бачу ў рэцэптах і воцат, і алет, і той самы жаўток. Гэта таму, што жаўток мае ў складзе натуральны эмульгатар – лецытын, які будзе тым пасярэднікам, што дазволіць алею і вадзе змяшацца стабільна. Вось адзін са складнікаў лецытына – фасфатидилхалін з яго палярнай і непалярнай часткай малекулы, якія, собственно, і абумоўліваюць хімічныя якасці яго. Цяпер вы ведаеце, якія функцыі жаўтка ў маянэзе. А на дэсерт – эксперымент. Ведаеце, амаль усе слодычы маюць версію, пакрытую шакаладам. А ці бачылі вы гумку, якая пакрыта шакаладам? Зробім эксперымент. Возьмем гумку. Усім вядома, што гумкі не раствараюцца ў роце. Але давайце дадамо шакалад. Гумка раствараецца. Ведаеце чаму? Таму што шакалад мае ў сваім складзе эмульгатары. Той же лецытин, або карагінан, або оксантанавы камень. Гэта ўсё дадаецца ў шакалад для таго, каб палепшыць змяшальнасць кампанентаў шакаладу. Або для лепшай тэкстуры. На гэтым сканчаю. Усіх абхімічваю. Да сустрэчы!